Лятучий університет представляє уводзіну філасофію Уладзіміра Мацкевіча. Тут вам не раскажуць пра тое, як мыслілі вялікія філосафы. Не будуць даводзіць пра тое, у чым насамрэч ёсць прырода чалавека ці як пабудавана грамадства. Гэта серыя размоваў пра мысленне, якое разгортваецца тут і цяпер, і ідзе складаным шляхам пытанняў і адказаў. Мы працягваем размову пра ролю тэатра ў паўстанні мыслення. І зараз звернемся да развіцця мовы ці ролі мовы ў тэатральных пастаноўках старажытнай Грэцыі. Так, да тэатру, да таго, як ён развіваўся ў тыя часы і да таго, з чаго ён паходзіць. Што галоўнае ў тэатральным дзеянні, як у відовішчы. Сёння, калі мы глядзім на тэатр, мы бачым шмат рэчаў, якіх не было ў старажытна-грэцкім тэатры і нават у тэатры тых часоў, з якіх паходзіць вось сучасны тэатр. Напрыклад, не было светавых эфектаў, якія сёння абавязкова прысутнічаюць у тэатры. Не было змены дэкарацыяў. Дэкарацыі з'явіліся ў старагрэцкім тэатры, але яны былі статычнымі на ўвесь час усяго дзеяння. Але гэта не так істотна і, напэўна, не так цікава. А вось чаго дакладна не было, так гэта не было дынамікі дзеяння, перасоўвання дзеючых асобаў на сцэне, асабліва на пачатку, калі адзінаю асобаю, якая супрацьстаяла хору, быў пратаганіст. Потым ужо Сафокл і Еўріпід дадаюць другога актора, потым трэцяга, але яны таксама паводзілі сябе на сцэне статычна. Можаце сабе ўявіць, як можна рухацца па сцэне, калі ты абуты ў катурнай гэтай, то бок абутак на вельмі высокай платформе, на ім цяжка танцаваць, рухацца і так далей. На табе маска, якую трэба трымаць, яна статычная, там няма мімікі. Маскі выконваліся такім чынам, каб яшчэ і павялічваць моцнасць голасу актора. Калі ўжо Еўріпід увёў у дзеянне трэцяга актора, трыаганіста так званага, то яго маска ўвогуле была з зачыненым ротам, то бок ён быў фігурай, пра якую гавораць, а сам амаль нічога не гаварыў. І вось гэтая акалічнасць, што дзеянне першых трагедыяў класічным тэатры старажытнай Грэцыі было статычным, адрознівае гэтыя трагедыі ад папярэдніх відовішчаў, дзеянняў, дзе сатіры скакалі, прыгалі, выконвалі там розныя трюкі і так далей, дзе галоўным было менавіта вось гэтае дзеянне, танец амаль. І тады мы маем на сцэне, якую бачым, ці ў тэатры, у відовішчы гэтым слова вымаўленае, маем танец, ці дзеянне і маем музыку. Што з гэтага галоўнае ў тэатральным дзеянні? Яшчэ адзін з першых аўтараў сатыравых драмаў, Пратін, у сваіх разважаннях, яму прыпісваюць больш познія аўтары выказвання, што слова у драме, ў тэатры больш істотнае, важнейшае за музыку. Бо першапачаткова вось гэтыя сатыравыя драмы ці выкананне містэрыяў, яно было музычным. Слова пачынаецца вось з таго, як сталее сатыравая драма, як яна паступова нараджае з сябе тое, што потым сталася старажытна-грэцкімі трагедыямі. Але калі гэта так, першапачаткова была музыка, і ў гэтым сэнсе Ніцшэ мае рацыю, паўставала трагедыя менавіта з музыкі, то як там прысутнічала слова? Слова прысутнічала адразу ж у рыфмаваным выглядзе, як спеў, як паэзія. Дарэчы, дыфірамб – гэта таксама як жанр паэзіі, які захаваўся нават па сённяшні дзень. Спевы, рыфмы, паэзія – гэта тое, праз што першапачаткова ў гэтае відовішча тэатральнае ўвайшло слова. Чаму? Вось калі мы все сёння ведаем пра мову і прамоўленне, то нам падаецца, што рыфмаванае слова, паэзія, вершы – это больш складаная форма маўлення, чым простая проза. Але гэта не відавочна для даследчыкаў мовы і маўлення. Напрыклад, знакаміты лінгвіст Шчэрба
калі даследаваў старажытна-лужыцкую мову. Гэта мова невялічкага народа лужыцкіх сорбаў, анклаў, якой захаваўся сярод нямецкамоўных жыхароў Германіі, то ён раптам для сябе высветліў, што калі ось жыхары вёсак і нават горада Котбуса, дзе жылі лужыцкія сорбы, яны не могуць на лужыцкай мове прамаўляць вялікія маналогі. Яны здольныя распавесці у дыялогу, калі штосьці пытаюцца, на штосьці рэагуе суразмоўца, у дыялогу мова выкарыстоўваецца. А вось маналогаў на мове старажытна-лужыцкай няма, і таму Чэрба задумаўся над тым, што першаснае ў маўленні – дыялог ці маналог. Нам падаецца вось з сучаснага погляду, што маналог і проза прасцейшыя за вершы і дыялогі. А насамрэч гэта не так. І калі мы хочам з гэтым разабрацца, то трэба разглядзець навучанне асобнага чалавека і чалавецтва розным формам маўлення у трох такіх аспектах. А менавіта філагенез маўлення, антагенез і актуалгенез. Звычайна мы можам назіраць актуалгенез мовы ці нават часткова антагенез. Гэта калі малое дзіця толькі-толькі вучыцца гаварыць, то чаму яно вучыцца? Яно не пачынае гаварыць вершамі. Яно не пачынае размаўляць вялікімі маналогамі. Малое дзіця вымаўляе першыя нейкія словы. Але ж мы ўжо ў гэтым можам заўважыць, што першыя словы, якія вымаўляе дзіця, рытмічныя. Па-па, ма-ма, ка-ка. То бок вось гэтыя рытмічныя паўтарэнні, то там гучыць хутчэй рытміка, чым фанемы і чым тое, што мы ведаем з граматыкі, калі ўжо вывучаем мову як словы. Гэта хутчэй самы прымітыўны спеў. І старажытныя людзі да пісьмовай эпохі яны выкарыстоўвалі мову для стасункаў, для зносінаў адзін з адным, і таму штосьці пыталіся, штосьці загадвалі, неяк рэагавалі на тое, што гаворыць іншы. У гэтым сэнсе мова існавала як дыялог паміж суразмоўцамі. А адкуль могуць узяцца да пісьмовую эпоху, старажытную эпоху, доўгія прамовы? Ім няма адкуль узяцца, акрамя як завучвання рыфмаваных, рытмічных нейкіх тэкстаў, якія запамінаюцца і засвойваюцца менавіта праз рытміку. Таму доўгае маўленне першапачаткова магчыма толькі ў суправаджэнні рытму музычная мова, так бы мовіць. Песні, а потым рыфмаваныя, таксама рытмічныя, можа быць і не абавязкова спяваемыя вершы. Верш – это складаная мова. Але першыя вершаваныя тэксты, якія запаміналі людзі, яны, напэўна, не ствараліся асобнымі людзьмі. Яны ствараліся групамі, якія уступалі ў стасункі паміж сабой вось менавіта ў гэтых змененых станах свядомасці, у рытуальных нейкіх дзеяннях. Яны танчылі і суправаджалі свае танцы, экстатычныя вось гэтыя паводзіны пэўным маўленнем, распавяданнем пра гэта. Яны танчылі і спявалі. І гэтыя спевы запаміналіся хутчэй, чым доўгія звязкі лагічныя ці там разумныя нейкія. Таму, нягледзячы на тое, што сёння мы хутчэй гаворым прозаю, першаснае маўленне доўгіх тэкстаў, яно было вершаваным. І крыніцы, першыя крыніцы, па якіх мы ведаем мову, яны вершаваныя. І толькі потым паўстаюць ужо празаічныя нейкія тэксты. І нават філасофія, якую мы ведаем, калі ўзяць Платона, які выкладаў светапогляд, філасофію, метад Сакрата, яны таксама пабудаваныя як дыялогі. Праўда, мы лічым Сакрата пачынальнікам філасофіі і, скажем, першым чалавекам, які дэманструе сталае мысленне. Але філасофія грэцкая пачынаецца па саміх крыніцах грэцкіх не з Сакрата, а з Фалеса, які жыў на 1,5 стагоддзі раней за Сакрата.
Яшчэ былі там цэлы шэраг людзей, якіх грэкі лічылі філосафамі. Чаму мы ўсё ж такі нібыта пачынаем гэта з Сакрата і з дыялога, як першаснай формы моўлення, а не з пэўных тэкстаў. Мало таго, што тэксты Фалеса, скажем, 7 стагоддзя да нашай эры, там 6, які прыходзіцца галоўны перыяд яго жыцця, не захаваліся. Мы можам нават думаць, ці уявіць сабе, што гэтых тэкстаў доўгіх і не было. Ад старых мудрецоў, да якіх належыць, дарэчы, і Фалес, ён заўсёды першым называецца сярод старажытнагрэцкіх мудрецоў, захаваліся фрагменты, афарызмы і выказвання, то бок кароткія нейкія такія моўныя формы. Магчыма, старажытныя мудрецы і не вымаўлялі доўгіх тэкстаў і не пісалі іх. Яны і гаварылі афарызмамі, каротенькімі тэкстамі, якія выхватваліся з дыялогаў, якія яны вялі з іншымі людзьмі. Таму дыялог першасна, маналог потым. А якая была патрэба ў тэатры для таго, каб перайсці да маналогаў і да прозы? І вось мы вяртаемся ад гэтага генезісу маналог, складаных формаў маўлення да тэатру. У тэатры паўстала такая праблематыка. Якім чынам? Першапачатковае дзеянне тэатральнае, дзе дзейнічаў толькі хор, гэта спеў. Гэта вершаванае, рытмічнае прамаўленне, якое існавала і да таго. Вось гэтая вусная гісторыя перадачы мітаў, яна мае вельмі старажытнае паходжанне, і некаторыя культуры нават і не прасунуліся далей. У іх гэта існуе ў такіх вершаваных рэчах. Так доўгі час існавала Іліада, так доўгі час існавалі эды скандынаўскія, так існуе Манас у кіргізаў і так далей. Яны не пераходзяць да празаічных формаў маўлення, то бок да таго, што мы ведаем са старажытнагрэцкіх аратараў, з рыторыкі і з філасофскіх тэкстаў. Так, а што прымушала ў тэатры перайсці з гэтых формаў да іншых? Вось якая вы нецярплівая, Тальцяна. Навошта ж я ўвесь папярэдні гэты падкаст распавядаў пра ўсе гэтыя чыннікі, як станавіўся тэатр. З'явіўся пратаганіст. З'явіўся Але гэта пратаганіст. дыялог. Гэта яшчэ дыялог. Ну, паглядзіце, спачатку хор. Ён вымаўляе вершаваныя тэксты, ён спявае фактычна. Потым пратаганіст, але ён таксама можа спяваць. Ён не спявае, ён уступае ў дыскусію з хорам. Ён гаворыць нешта, што адрозніваецца ад агульнага меркавання, ад агульнавядомых рэчаў, паводзіць сябе, трохі як трыкстар. Першы пратаганіст, першая дзеючая асоба, якая вылучаецца з хора і супрацьстаіць хору, гэта тэатральны трыкстар. Недарэмна адна з першых трагедыяў Эсхілу, прысвечаная Праметею. Праметей прыкаваны. Першая частка трылогіі з 3. Праметей прыкаваны, Праметей звольнены і Праметей агненосец. Так вось, Праметей – гэта тыповы трыкстар, і гэта першы з вядомых пратаганістаў. Хор прамаўляў вершаваныя банальнасці з міфалогіі, а пратаганіст аспрэчваў, высоўваў нейкае індывідуальнае меркаванне. Гэта індывідуальнае меркаванне можна выказаць у кароткіх простых афарызмах. І так яно доўгі час і было. Потым, калі з'яўляецца на сцэне другі індывідуальны герой, то трэба ўжо ўступаць у дыялог паміж двума героямі і яшчэ неяк аспрэчваць тое, што хор выконвае. І хор таксама каментуе тое, што адбываецца паміж героямі на сцэне. Каментаваць гэта ў вершах можна толькі калі вершы ўжо напісаныя адразу. Бок гэта не склаўшыся яшчэ нейкі тэкст, і таму ён не вершаваны. Так. Але першасна маналогіі герояў яны з'яўляюцца не ў трагедыях. Бо трагедыі пісаліся заранёў, тэкст іх быў, і хор, і пратаганіст, і другі герой на сцэне яны маглі вывучыць заранёў гэтыя тэксты.
Тут я мінулым разам казаў пра жанравую разнастайнасць грэцкага тэатру. І абавязкова тут трэба і варта ўзгадаць камедыю. Камедыя, в адрозненні ад трагедыі, у значнай ступені прадугледжвае імправізацыю герою. Каб была магчымасць зачапіць увагу публікі, трэба было звяртацца да гэтай публікі з экспромтамі. Спачатку з экспромтамі. Экспромты кароткія, а потым яшчэ можна было звяртацца да публікі з прамовы. І вось гэтыя прамовы, доўгія прамовы, напэўна, у першую чаргу з'яўляюцца менавіта ў камедыях, а не ў трагедыях, якія пабудаваны на напісаных тэкстах. Але і ў трагедыях это таксама трэба, і это з'яўляецца у апошняга з трох класічных выбітных драматургаў Грэцыі у Еўріпіда. Дарэчы, шмат хто, пачынаючы з Арыстотеля, приписывая Еўріпіду, так бы мовіць, падзенне класічнай трагедыі. Бо што робіць Еўріпід? Калі Арыстотель у сваёй паэтыцы настойвае на тым, што сюжэтам, фабулай тэатральнай трагедыі лепш рабіць міт, то бок тое, што не сустракаецца ў непасрэдным жыцці, і тое, што задае ідэал чалавека, а не паказвае вось гэтага звычайнага чалавека. Еўріпід, як самы малады з гэтых класікаў, ён звярнуўся да звычайнага чалавека і пачаў выносіць у сваіх трагедыях так званы ўнутраны свет, перажыванні, сумненні самого героя. І ўжо гэтаму герою, чалавеку, не Богу, чалавеку, і не проста дзеючай асобе, якая спантанна выдае нейкія там рэакцыі, вось як Эдіп у трагедыі Софокла «Цар Эдіп». А ён распавядае пра тое, што ён адчувае, што немагчыма выразіць у дзеянні. Ці выразіць у кароткім нейкім пытанні ці адказе на пытанне. Ён павінен распавесці, а што ён адчувае, чым ён мучаецца. І Еўріпід уносіць гэта ў класічную трагедыю. У яго з'яўляецца чалавек са сваім унутраным светам і са сваімі разважаннямі. Для Арыстотеля гэта было адступленне ад высокага мастацтва трагедыі і, так мовіць, прафанацыяй трагедыі. А для нас, калі мы разглядаем гэта ў аспектах станаўлення мыслення, праз формы моўлення, гэта вельмі і вельмі істотна. Менавіта героям Еўріпіда спатрэбіліся маналогі. Маналогі працяглыя прамовы героя у адрозненні ад вершаваных спеваў хору. І калі мы сапаставім жыццё дзеячоў розных сфераў старажытнай Грэцыі, то мы заўважым, што Еўріпід быў папярэднікам менавіта вось гэтай практыкі, рытарычнай, аратарскай практыкі ў палітыцы старажытных грэкаў. Еўріпід быў малодшы за Софокла, але памерлі яны ў адзін год. І Еўріпід быў хутчэй такім адчэльнікам. Ён не любіў удзелу ў палітычным жыцці, у адрозненні ад Софокла, які быў сябрам Перікла і якраз абіраўся. Ён быў жрецом Асклепія, аднаго з культаў у старажытных Афінах. І ён абіраўся неаднаразова стратэгам ці выконваць нейкія дзяржаўныя абавязкі на розныя пасады. А Еўріпід хутчэй пазбягаў гэтых рэчаў. І адзіноцтва ці такая інтравертнасць Еўріпіда у яго творах выражалася вось праз гэтыя больш доўгія маналогі, чым гэта было ў яго папярэднікаў. Ну а калі мы паглядзім на палітычнае жыццё і на аратарскае майстэрства, якое ў гэты час пачынала развівацца ў грэкаў, то мы ўбачым, што самая знакамітая прамова Перікла падчас пахавання герояў Першай Пелапанескай вайны, якую захаваў Фукідід у сваёй гісторыі Пелапанескай вайны, яна па нашых мерках вельмі каротенькая. Напэўна, яе можна параўнаць самай знакамітай прамоваю Аўраама Лінкальна ў часы грамадзянскай вайны ў Амерыцы. І час аратараў, якія трымалі ўвагу публікі сваімі прамовамі, прыйшоў пазней. Ён прыйшоў нават пазней Сакрата. І Демасфен, і Сакрат,
знакамітыя аратары і рытары старажытнай Грэцыі, яны прыйшлі ў гісторыі пасля таго, як скончыўся вось гэты выбух, росквіт старажытна-грэцкага тэатру. І вучыліся яны сваім прамовам менавіта на гэтых тэатральных пастаноўках, дзе маналогі ўпершыню гучалі з вуснаў герояў. І трэба было шмат высілкаў, шмат намаганняў прыкласці з боку драматургаў, выканаўцаў, гледачоў, каб у практыку публічнага жыцця увайшлі вось гэтыя працяглыя, празаічныя маналогі, каб чалавецтва праз гэта навучылася гэтым маналогам. І калі мы паглядзім на гісторыю развіццё культураў розных народаў, розных цывілізацыяў, то мы, напэўна, пабачым, як тыя ці іншыя аспекты, якія зараз вось разглядаю праз гісторыю старажытна-грэцкага тэатра, можна было назіраць у розных народаў. Але яны не дайшлі да свайго лагічнага канца, да паўстання філасофіі. Можна назіраць некаторыя аспекты у егіпцянаў, на Блізкім Усходзе і так далей, але ж яны не спарадзілі філасофіі, у якой мысленне прадстае ўжо ў сваёй развітай форме. Там, дзе ёсць агон, барацьба супрацьлеглых выказванняў, тэзісаў, антытэзісаў, высноваў з шматлікіх нейкіх фактаў, назіранняў там і так далей, разгортванне думкі паступовае ад праблемы да пэўныя высновы ці вынаходніцтва адказу. Всё тое, што ёсць у тых філосафаў, якіх мы ведаем як прадстаўнікоў сакратычных школаў, як вучняў, наўпроставых ці ўскосных вучняў Сакрата у так званы залаты век грэцкай філасофіі. Гэты залаты век грэцкай філасофіі прыходзіць праз амаль стагоддзя пасля росквіту грэцкага тэатру. І менавіта ў тэатры грамадзяне Грэцыі вучыліся, як прамаўляць вось гэтыя працяглыя, разгорнутыя, лагічна выбудаваныя маналогі, так і ўспрымаць гэта. Бо калі гэтага умення у слухачоў, гледачоў, чытачоў філасофскіх тэкстаў няма, то яны не могуць адсачыць развіццё думкі ў працяглым маналогі. Калі мы гаворым пра вось гэтае ўжо існаванне працяглага маналогу ў грэцкай культуры, то мы падзяляем на два адгалінавання гэтых маналогаў. Гэта з аднаго боку філосафы, якія прамаўляюць гэтыя рэчы і пішуць працяглыя тэксты, і аратары. І выкарыстанне маналогу і працяглага празаічнага маналогу ў грамадскім жыцці, яно выкарыстоўвае розныя аспекты гэтага маналогу. То бок філосафы разгортванне думкі у плане ідэальнага, для іх гэта галоўнае, а для рытараў і аратараў кшталту Демасфена, і Сакрата, і астатніх, і палітычных дэмагогаў, як іх называлі старажытныя грэкі, галоўнае гэта ўтрыманне ўвагі публікі. Каб утрымоўваць увагу публікі, трэба разумець трохі, на што рэагуе публіка, то бок разумець таго, каму гаворыш. Гэта разуменне вынікае з назірання за рэакцыю тэарэтыкаў ці гледачоў тэатральнага дзеяння. І выкарыстанне тэхнічных прыёмаў утрымання гэтай увагі і сталася галоўным чыннікам аратарскага майстэрства. Такім чынам з тэатру вырастае і тое, і другое, а нас цікавіць па-ранейшаму развіццё мыслення і філасофіі. У мяне, пакуль вы распавядалі, узнікла вось якая думка, што калі вось гэтая культурная практыка, тэатральная практыка спарадзіла маналог, утрыманне ўвагі, і далей гэта развівалася ў філасофіі, у доўгіх тэкстах і далейшыя збіты культурных практыкаў, яны адпавядалі доўгім тэкстам, счытванню, увагі, гэтак далей. І можна пра гэта казаць як пра механізм пэўны падтрымання мыслення як функцыі, то далей я думаю пра твітары, увогуле месенджеры, як якраз вяртанне да кароткіх дыялогаў. Гэта іншыя носьбіты, і яны робяць больш актыўную практыку вось гэтых кароткіх дыялогаў, чым доўгіх маналогаў.
Ці гэта не страшна, бо ўсё ж доўгія маналогі застаюцца і ўжо немагчыма нарадзіць назад мысленне, і яно ўсё роўна будзе існаваць. Ці магчыма дэградацыя? Давайте узгадаем ужо тое, што мы з вами абмеркавалі у папярэдніх размовах. І з самага пачатку я казаў, што філасофія і мысленне існуе ў размовах. У размовах, а не працяглых маналогах. Больш таго, філасофія як дзеянне, як філасофстваванне, як разгортванне думкі. Яно толькі афармляецца ў працяглых маналогах ці ў доўгіх тэкстах. І тут самі філосафы, якія навучыліся рабіць гэтыя маналогі, прамаўляць доўгія лекцыі, рабіць даклады, пісаць тэксты, гэта іх адпаведнае адмысловае уменне і здольнасць. Але філасофія не можа існаваць без чытача, слухача і так далей. І слухач і чытач, яны не абавязаныя валодаць тымі адмысловымі уменнямі, якія ёсць у філосафа. Філосаф навучыўся прамаўляць, а чытач не навучыўся утрымоўваць гэта. І мы это добра ведаем, напрыклад, калі нават студэнтам філасофскага факультэту прапануем чытаць, не ведаю, Канта, Гегеля, яшчэ кагось. Гэта вельмі складаная праца, і гэтаму трэба вучыцца. Калі мы кажам пра сучасны стан грамадскай думкі, грамадскай свядомасці, то там, канешне, філасофія займае ўсё меншае і меншае месца. І давайте вернемся да, зноў жа, гісторыі тэатру. Итак, філасофія – гэта тое, што існуе ў размове. Гэта першасны стан філасофствавання, размова. А вяртаючыся да тэатру, і вось гэтых двух формаў працяглага існавання маналагічнага разгортвання думкі. Першае – гэта разгортванне думкі як думкі, то бок працягласць зместу, праблематызацыі і так далей. І другое – это аратарскае майстэрства, гэта утрыманне увагі. Авалодванне увагаю слухача ці чытача. І з той жа гісторыі тэатру мы ведаем, што увага у першую чаргу засяроджваецца на дзеянні, на ўчынкі, на рытмікі і так далей. Таму сёння, калі мы маем і сучасны тэатр, ён тэатр акту, дзеяння, кінематограф. Гэта таксама мастацтва дзеяння, экшн павінен быць. Тое самае і ў палітыцы, у сродках масавай інфармацыі і так далей. Мы маем дамінаванне вось гэтага экшну, дзеяння, хуткай змены палажэнняў, якое авалодвае шырокімі масамі. А філасофія, яна замыкаецца ў вельмі вузкіх рамках адпаведнай нейкай дзейнасці. Гэта хіба цывілізацыйная, але ж тым не менш, мы павінны яе разумець і лічыцца з ёй. То бок, дзякуючы тэатру, план ідэальнага і магчымасць у ім працаваць з'явілася, але далей і тэатр, і аратарскае майстэрства, яны пайшлі іншым шляхам, пакінуўшы гэтую прастору ўжо для іншай практыкі. І для чаго? Для якой іншай практыкі? З гэтага паўстала, вось з выбуху філасофіі, паўстала еўрапейская цывілізацыя, якая характарызуецца з аднаго боку развітым, паўнавартасным палітычным жыццём. З гэтага паўстае палітычнае жыццё і палітычная сфера. Потым росквіт светскай, секулярызаванай філасофіі ў старажытнай Грэцыі змяніўся новай рэлігійнасцю. Прыйшло хрысціянства, скажам, усе гэтыя грэцкія мудрстваванні паганскія былі, іх асудзілі хрысціянскія мысляры, пры ўсім тым, што большасць хрысціянскіх багасловаў карысталася дасягненнямі грэцкага мыслення, грэцкай філасофіі. І нават усведамлялі ролю тэатра. Адзін з першых папярэднікаў айцоў цэрквы, так званай, Клімент Александрійскі, адпаведна разглядаў эвалюцыю тэатра і паходжання тэатра з вось гэтых квазірэлігійных містэрыяў, з паганскіх культаў. Яны ўсведамлялі гэта. І між іншым, у хрысціянскае набажэнства ўсё гэта потым было ўключана.
Калі мы паглядзім на літургію розных хрысціянскіх цэркваў, яна пабудавана па тэатральных прынцыпах. Там ёсць працяглае чытанне маналогаў. Там ёсць пэўныя дыялагічныя рытмічныя спевы кшталту малітваў, спеваў там і так далей. І там абавязкова ўстаўляецца экшн. Бо працяглае набажэнства, літургія ў некаторых выпадках, асабліва па адпаведных святах, цягнецца гадзінамі. Каб утрымоўваць паству, трэба рабіць гэта тэатралізаваным. Тэатралізаваным з выхадамі, парадамі, спевамі хору, выступамі пратаганіста і так далей. Паглядзеўшы на хрысціянскую літургію, мы ўбачым там шмат падабенства з старажытна-грэцкім тэатрам. Але все гэта выкарыстоўваецца зусім у іншых мэтах з іншымі намерамі. Яшчэ варта дадаць то-нішто пра функцыі маўлення. Бо паколькі тэатр, трагічны тэатр, потым камедыйны тэатр, гэта практыкаванне, штучнае практыкаванне маўлення, то у ім можна назіраць розныя функцыі гэтага маўлення. Ну, якія функцыі? Гэта функцыя экспрэсіўная, выражэння, дзеяння, ацэнкі і так далей. Гэта робіць і хор, гэта робіць і пратаганіст, і, можа, іншы удзельнік. Ну, як у сучасным тэатры, дзе шмат розных роляў, кожны з удзельнікаў пастаноўкі, ён сам сябе рэпрэзентуе, выражае экспрэсіўна пэўным чынам. Але акрамя гэтага ёсць там і намінатыўная функцыя, то бок зафіксаваць, даць ацэнку, назваць пэўным чынам. Даць імя. Да. Намінатыўная функцыя, яна спачатку ў тэатры належала хору. Хор выдае тое, што з'яўляецца ісцінай. Ён выносіць прысуд, выносіць вердикт і герою, яго ўчынкам, і падзеям. Але пратаганіст хору вымушаны пэўным чынам супраціўляцца. Той ж самы Эдіп, які не хоча прымаць вырак лёсу, ён супрацьстаіць гэтаму лёсу. І ён павінен нейкім чынам сваю пазіцыю пазначыць, апісаць. І ёсць такая дэскрыптыўная функцыя маўлення, калі герой апісвае сваю пазіцыю, свой стан, і для гэтага яму патрэбны новыя словы, трэба пазначыць пэўным чынам ўсё кола тых абставінаў, акалічнасцяў, якія вымушаюць яго заняць тую ці іншую пазіцыю адносна, скажем, таго, што адбываецца. Ці адносна дзеяння трансцэндэнтных сілаў, кшталту лёсу, волі багоў. Ну і потым, калі ўсё ж такі ён сутыкаецца з выракам хору ці грамадства, пазіцыю якога выражае хор, яму трэба аргументаваць сваю пазіцыю. І чым далей разварочваюцца падзеі, ну, напрыклад, уже калі мы пераходзім у таго ж Сафокла ад яго трагедыі «Цар Эдіп» да Антігоны, трэба абгрунтаваць пазіцыю, якая не супадае з пазіцыю, уласна кажучы, дзяржавы. Калі Крыонт абгрунтоўвае, аргументуе адну пазіцыю дзяржавы, і гледачы тэатральнай пастаноўкі пра Антыгону, яны не могуць сказаць, што Крыонт не мае рацыі. Ты маеш рацыю. Рэагуюць на гэта гледачы гэтай пастаноўкі. Потым, калі Антыгона, хоць не ў вельмі працяглых тэкстах, як у Демасфена, напрыклад, ці Демагогаў, яна таксама абгрунтоўвае сваю пазіцыю. І гледачы таксама кажуць, ну, мае рацыю. І рацыя ёсць і ў аднаго акцёра ці пратаганіста, і ў другога актара на сцэне. Што рабіць хору, які павінен вынесці вырак, а хто ж з іх мае рацыю ў гэтай спрэчцы? Шчыра кажучы, Сафокл, трэба аддаць яму належнае, не імкнецца выступіць у гэтым сэнсе такім глашатаем, прапаведнікам вышэйшай ісціны. Хоць ён і быў жрецом Асклепія, але ён быў грамадзянінам дэмакратычных Афінаў, і таму ён устрымоўваўся ад сваіх уласных індывідуальных ацэнак. Але, тым не менш, гэтую спрэчку трэба вырашыць нейкім чынам. Вырашыць і Сафокл, як сярэдні з гэтых герояў выбітных трагедый антычнай, ён
не вырашае гэтай праблемы. Аргументатыўную функцыю маўлення ён развівае, і асабліва гэта выразна бачна ў Антігоне, але ўстрымоўваецца ад канчатковага выраку. І гэта пачынае рабіць уже Еўріпід, яго сучаснік і антаганіст, можна сказаць, бо ён супернічаў з Сафоклам. Прынамсі, тая самая трагедыя «Цар Эдіп», напрыклад, саступіла. Сафокл не атрымаў першае месца ў агоне, а перамог тады Еўріпід. Але як вырашае гэтую праблему Еўріпід? Дарэчы, Еўріпіду належыць, напэўна, першае пісьмовае выкарыстанне тэрміну парэсія. Парэсія як немагчымасць не гаварыць праўду. Героі Еўріпіда не спадзяюцца на тое, што існуе нейкая вышэйшая сіла, якая выносіць апошні прысуд ці вырак той ці іншай праблеме. Героі Еўріпіда – гэта парэсіасты, якія не могуць не гаварыць праўду нават тады, калі хор, грамадства не пагаджаецца з імі. І тут яшчэ адна рэч, але ж я не буду яе ўжо разгортваць на гісторыі тэатра, гэта паўстанне індывідуальнасці, паўстанне каштоўнасці асобы. А вось гэтая функцыя, якую ўводзіць Еўріпід з парэсіяй, ці гэта яшчэ адна дадатковая функцыя мовы? Ці гэта штосьці іншае? Не, гэта ўжо да функцыі мовы і маўлення дачынення не мае, а пра гэта трэба будзе разважаць. Абавязкова разважаць у генезісе сучаснага мыслення на іншых чынніках, на іншых складніках гэтага генезісу. Добра, дзякую. Тады на сёння мы сканчаем, і потым, я спадзяюся, вернемся да плану ідэальных і да таго, не як ён паўставаў, а як у ім можа разгортвацца праца.